Мерапрыемствы ахопяць усю краіну і працягнуцца да сакавіка 2027 года. У рамках марафону запланавана наведванне памятных месцаў, сустрэчы, урачыстыя акцыі і спартыўныя турніры. Асноўная мэта – азнаямленне жыхароў краіны з гісторыяй і дзейнасцю беларускай міліцыі, а таксама папулярызацыя службы ў органах унутраных спраў. Непасрэдна ў Гомелі 30 красавіка адбудзецца акцыя «За бяспеку разам». Будуць працаваць інтэрактыўныя пляцоўкі для дзяцей і дарослых з выставай рэтра-тэхнікі і сучаснага службовага транспарту. Кульмінацыяй стане святочны канцэрт з выступленнем зорак беларускай эстрады. Очень почетно для гомельской милиции давать старт большим мероприятиям, которые будут проведены по всей республике в этом году в преддверии нашего большого юбилея 110-летия милиции. Данные мероприятия показывают гражданам, что милиция всегда готова стоять на страже правопорядка в любое время дня и ночи. Цэнтральнай падзеяй культурнай праграмы стане выпуск шматсерыйнага мастацкага фільма «Слова афіцэра». Прэм'ерны паказ запланаваны на 4 сакавіка 2027 года. Праект будзе складацца з 3 сезонаў. Сюжэтная лінія ахопіць значны гістарычны перыяд развіцця ведомства, пачынаючы з падзей 1941 года і да 2020. У цэнтры апавядання паўсядзённая служба супрацоўнікаў міліцыі.